Ну што ж, усялякая зіма рана ці позна сканчаецца. 28 лютага нядзелі ў Беларусі 21 гадзіна. Я, Валер Русілік, вітаю гаспадарства у студыі Белсат. Прапановую разам падсумаваць апошні тыдзень зімы. Мы разом! Основа! За нами перемога! Мы разом! Основа! За нами перемога! Я, Снежа Косакарика, 2021 год, долучаемся до агульнанационального страйка и пройманию погоджаемся с усім ягоным потребованием. Живе Беларусь! Я устала бояться и хочу жить в согласии со своей совестью. Я свой выбор сделал. Живе Беларусь! Ну што ж, пачынаем. У апошнія дні лютага на платформе Change.org з'явілася петыцыя з заклікам да аднаго з галоўных пакупнікоў беларускіх калійных угнаенняў нарвежскай кампаніі «Яра» спыніць супрацу з Беларуськаліем. Зацытую дакумент. Беларуськалі ёсць адной з галоўных крыніц фінансавання АМАПу Лукашэнкі, а таксама КДБ і атрадаў катаванняў, якія нясуць адказнасць за зняволенне, згвалтаванне, катаванні і пераслед дзясяткаў тысяч людзей. Канец цытаты. На гэты час петыцыю спадарства падпісалі ўжо больш за 48 тысяч чалавек. Онлайн, вось я зараз гляжу, амаль 48,5 тысяч чалавек. Ну і пра сітуацыю вакол Беларуськалію, вакол таксама і гэтай петыцыі. Давайте паразмаўляем з сустаршынём стачкаму Беларуськалію Анатоліем Бокуным, які ўжо знаходзіцца з намі на відэасувязі з Салігорску. Спадар Анатоль, вітаю вас. Вітаю. Спадар Анатоль, ну, можа, давайте адразу вось да гэтай петыцыі. Амаль 48,5 тысяч подпісаў на гэты момант, і вядома, што сёння ўвечары маецца быць адпраўлена гэтая петыцыя кіраўніцтву Яры і асабіста дырэктару таксама. Як вы лічыце, вось гэтыя 48,5 тысяч подпісаў, гэта поспех, гэта тое, чаго чакалі, альбо хацелася больш? Як пракаментуеце? Я думаю, что это все те люди, для которых кодекс чести поведения бизнес-партнера – это не просто слова. Я вас зразумеў. Паслухайце, у панядзелак, то бок ужо заўтра, таксама мае адбыцца відэаканферэнцыя кіраўніцтва Яры з беларускай дыяспарай, з беларусамі замежжа. Ці будзе стачкам Беларуськалію таксама браць нейкі ўдзел у гэтай відэаканферэнцыі? Калі будзе, то якім чынам, ці рыхтуеце штосьці, каб выказаць, сказаць? Про эту видеоконференцию, то есть по участию не могу ничего сказать. В этой видеоконференции мы участвовать не будем. По крайней мере, пока такого приглашения для нас не поступало.
Зразумела. Ну, магчыма, там гаворка якраз пра кантакты з беларусамі замежжа, бо ведаем, што нашыя суайчыннікі за мяжою зараз таксама вельмі актыўныя, у тым ліку і адносна і эканамічнага ціску на рэжым Лукашэнкі. Між тым, калі гаварыць уласна пра страйкоўцаў, пра стачкам Беларускалію, ведаем, што раней вы ўжо заклікалі разарваць яру кантракты з Беларускалію, таму што аніводнага з ранейшых патрабаванняў кіраўніцтва прадпрыемства не выканала. Ці можаце нагадаць, што гэта былі за патрабаванні, а таксама ці ёсць нейкае тлумачэнне, чаму кіраўніцтва не прыслухалася да людзей? Действительно, в августе 2020 года более 6 тысяч работников нашего предприятия выдвинули требования к нанимателю, значит, а именно основные требования – это признание выборов недействительными, привлечение к ответственности виновных лиц, значит, а именно в геноциде белорусского народа, теперь это можно сказать точно, и фальсификации выборов. Значит, а также проведение новых выборов президента Республики Беларусь, новых прозрачных выборов. Ну, так само еще была... Также одно из главных требований, которые в обеспечении новых выборов, это освобождение всех политических заключенных. Ну, гэта такія вось агульныя народныя патрабаванні, з якімі, уласна, і пачаліся пратэсты, змаганні з гэтым лукашызмам, з рэжымам Лукашэнкі. Між тым, таксама ведаем, што гісторыя з ярай, гэта таксама там ні сёння, ні ўчора, ні пазаўчора пачалася. Ужо нарвежская кампанія выказвала занепакоенасць, у прыватнасці ціскам на працаўнікоў Беларускалію, якраз удзельнікаў страйкаму, удзельнікаў страйку. І тады кіраўніцтва рабіла такі фінт, но гаварыла, што мы гатовыя там зноўку прыняць на працу. Ці можаце распавесці, чым скончылася тая гісторыя? Значит, приглашение на работу снова – это не более чем такого, скажем так, лицемерия от, значит, руководства предприятия. Почему? Потому как мы с работы не увольнялись, мы вынуждены были отстаивать наше право на существование, значит, и право наших детей быть свободными. Не только нас, и наших детей быть свободными. Поэтому это очень важная задача, и мы продолжаем ее отстаивать. Значит, поэтому считаем, что руководство предприятия должно отменить приказы об увольнении работников, значит, и не мешать отстаивать свои права законные. Ну, а па выніку адмянілі гэтыя вось загады аб звальненні незаконныя ці не адмянілі вось на гэты момант? Наниматель предложил на общих основаниях трудоустройство на работу для тех, кто был уволен. Поэтому после этого вышло видеообращение от участников стачки, в котором говорится, что такой вариант неприемлем. Паслухайце, спадар Анатолій, ще ёсць такі момант, вось афіцыйная прапаганда паралельна з вось гэтай працай над санкцыямі супраць рэжыму Лукашэнкі, вось афіцыйная прапаганда якраз прасоўвае такі месседж, можна сказаць, у народнай масы пра тое, што тыя, хто заклікае да санкцыяў, альбо вось як у выпадку Беларускалію з нарвежскай кампаніяй Яра, вось гэтыя заклікі спыніць супрацоўніцтва з прадпрыемствам. Вось афіцыйная прапаганда гаворыць, што гэтыя людзі там ледзьве не ворагі Беларусі, таму што яны абсалютна шкоднічаюць, ідуць насуперак нацыянальным інтарэсам Беларусі. Што можна адказаць вось на гэтую прапаганду? Я хочу, чтобы все понимали правильно, что происходит, значит, и правильно понимали нашу позицию. На данный момент
стачке Беларусь-Кали присоединилось около 130 человек. Значит, это те люди, которые действительно, для которых кодекс поведения своего бизнес-партнера, а именно Беларусь-Кали, то есть мы Беларусь-Калию дарили свой труд, за это получали зарплату. Поэтому мы перестали выполнять свои трудовые обязанности. То есть у нас есть свой внутренний кодекс поведения бизнес-партнера, поскольку бизнес-партнер наш Беларусь-Кали спонсирует убийства, пытки и насилие на улице, мы не можем больше продавать этому партнеру свой труд. Теперь, что касается компании Яра. У компании Яра вот этот кодекс, он прописан на бумаге. Значит, и мы считаем, что мы не вправе указывать компании, то есть продолжать отношения, не продолжать отношения. Это полностью решение компании Яра. Но если руководство компании, значит, считает, что права рабочих не нарушаются, что та продукция, которая выпускается Беларусь-Калием, она выпускается не рабами, она выпускается не, значит, на этой продукции не пролита кровь белорусов, значит, ну, пускай продолжают покупать. Паслухайце, спадар Анатоль, апошняе хацеў удакладніць, все-таки трошки запярэчыць вам, магчыма, вось адносна вашага апошняга адказу. Мы, можа, і не маем права указваць замежнікам, што і як ім рабіць, але разам з гэтым, вось, калі вяртацца да петыцыі, з якой мы пачалі нашу размову, ну, вось такія петыцыі з'яўляюцца, ну, прынамсі, спосабам інфармавання замежных партнёраў беларускіх прадпрыемстваў пра сітуацыю ў Беларусі. І вось, уласна, да гэтай петыцыі хацеў запытаць, як вы лічыце, наколькі бы гэты спосаб узаемаадносінаў з кліентамі прадпрыемстваў быў бы цікавы і эфектыўны, як прыклад, для іншых прадпрыемстваў Беларусі, для іншых страйкоўцаў, вось, ну, не толькі на Беларусь-Каліі. Магчыма, гэты досвед варта было б распаўсюдзіць на іншыя прадпрыемствы Беларусі. Як вы лічыце? Ну, не совсем, если честно, понял ваш вопрос. Ну, давайте я паспрабую карацей і тэзісна. Глядзіце, ёсць Беларусь-Калій, ёсць нарвежская кампанія Яра, і ёсць вось амаль 50 тысяч чалавек, якія падпісалі петыцыю з заклікам да Яры спыніць супрацоўніцтва з Беларусь-Каліем, таму што. І тлумачыцца чаму. І гэта вось такі спосаб данесення інфармацыі да замежных партнёраў беларускіх прадпрыемстваў, Беларусь-Калія ў дадзеным выпадку. Ці варта гэткі спосаб распаўсюджваць і на іншыя прадпрыемствы? Магчыма, ён будзе эфектыўны і там, прынамсі, як спосаб абароны вось мясцовых страйкоўцаў. Як вы лічыце? Ёсць сэнс іншым браць гэты досвед на ўзбраенне? Ці як бы нема у вас унікальная ситуация? Мы не просим защиты ни у кого. Значит, и то, что Яра присутствует, заключила, ну, то есть на белорусском рынке, значит, это не является гарантией нашей безопасности. Значит, у нас в республике не работает закон. Но уже масса тому подтверждений. А что касается остальных предприятий, все партнеры должны понимать, что эти предприятия, они спонсируют вот тот правовой беспредел, который у нас происходит. Поэтому любые способы, в принципе, хороши для этой борьбы. Зразумела. Спадар Анатоль, дзякуй вялікі вам за каментар, за размову сённяшнюю і словы салідарнасці ўсім працаўнікам Беларусь-Калію, якія працягваюць змагацца і за свае правы, і за лепшае жыццё для усяе Беларусі. Дзякуй вялікі вам. Анатоль Бокун, сустаршня стачкам у Беларусь-Калію, быў з намі на відэасувязі з Салігорску. Ну а тым часам пасля 15 сотняў арышту на волю з жодзінскага СІЗА выйшлі ўдзельнікі гурту «Разбітае сэрца пацана». І я нагадаю, музыкаў ды частку гледачоў
затрымалі 13 лютага на канцэрце пад Смалявічамі. 4 удзельнікаў калектыву тады пакаралі арыштам у 15 сотняў, абвінаваціўшы ў парушэнні парадку арганізавання і правядзення масавага мерапрыемства. Калі простымі словамі, вось былі людзі на канцэрце, прыйшлі лукашысты, сказалі, што ў вас тут несанкцыянаваная акцыя. Таксама менеджерка гурту Настасья Даль атрымала штраф у 870 рублёў і таксама тады ж затрымалі спявачку Валерыю Суравіцкую ды музычнага менеджера Улада Лепяшынскага. Яны таксама, дарэчы, сёння выйшлі на волю. До суда мы сидели уж 8-местные камеры, 16 человек нас было, ну, без матрасу, без ничего, просто спали на подлозе в то окно. А пасля? Пасля провели у камеры, и там все нормально было. Затрымалі феерычна. Я думал, што гэта розыгрыш усё. Мы сталі іграць першую песню. Открываецца дзверь, залетаюць ОМОНовцы. Типа, все, стоять всем. Я думаю, ну, прикол такі местные зрабілі нам. А потым аказалася, што не прикол. Ну, поставили тваром до сцяны. Ну, в принципе, недолго. Но потом сказали, ладно, видим, что вы не преступники какие-то, расслабьтесь. Ну, все, постояли. Потом мы собрали инструмент, поехали у РОВД. У РОВД ночь были и частку дня. Там недзе толькі у 5 гадзін вечара нас на Жодзіна павезлі. Ну што ж, працягваем наш эфір, наше нядзельнае выданне. На пачатку гэтага тыдня, я нагадаю, 22 лютага Лукашенко лятаў у Сочы да Пуціна, пакатацца на лыжах, заадно паразмаўляць пра сумесную будучыню, там пра абед шмат гаварылася, пра будучыню гаварылася значна менш, чым пра абед. Лукашенко тады, памятаеце, справаздачыўся па нібыта незмарнаваных крэдытах, старанна там занатоўваў выказванні Пуціна. Выглядала гэта, канешне, прынамсі смешна. Но ўжо ў сераду, 25 лютага, Еўразвяз працягнуў на год санкцыі супраць Лукашэнкі і яго атачэння. Інтэграцыя Лукашэнкі і Пуціна ды спадзяванні беларусаў на захад у нашым наступным матэрыяле. Афіцыйны Менск маўчыць, а паводле не менш афіцыйнага Крамля Пуцін і Лукашенка ў Сочы дамовіліся перадусім актывізаваць супрацу на лініі сілавікоў, а таксама падатковых службаў дзвюх краінаў. Я думаю, што гэта стандартная кліше наконт супрацы для таго, каб паскорыць тэмпы эканамічнага развіцця і тэмпы ўзроста. Гэта проста, трэба было сказаць для добрага слаўца. Спроба аб'яднаць эканомікі можа разваліць іх канчаткова, лічыць эканаміст. Палітолог Валерыя Касцюгова азначае, што найбольшая небяспека сустрэчы двух кіраўнікоў ляжыць у вайсковай сферы. По пагрозамі, што армія НАТО стаіць пры беларускіх межах, Лукашенко фактычна кліча расійскіх вайскоўцаў у Беларусь. Поскольку у нас с Россией военный союз, и Россия обязана помогать нам защищать границы. Я думаю, что он это делает как бы в желании, чтобы получить российскую финансовую поддержку и политическую. И ему кажется, что все это пустые слова, но это не так. Пагадненне ж паміж сілавымі ведомствамі пераважна падпісваецца дзеля абмену інфармацыяй. Поскольку оба государства наши репрессивные, построены на репрессивных практиках, то, конечно, это существенно может тут затруднить жизнь гражданам и Беларуси, и России в смысле преследования за инакомыслие и мести со стороны государства тем, кто осмеливается требовать соблюдения своих прав. 25 лютага Савет Еўразвязу працягнуў санкцыі супраць Лукашэнкі і яго атачэння на год. Аднак пакуль паводле некаторых адмыслоўцаў санкцыі выглядаюць хутчэй актам салідарнасці з боку краінаў захаду, чымся рэальным інструментам уплыву на беларускі рэжым. Паводле Святланы Ціхановскай, санкцыі ў цяперашнім выглядзе гэта насмешка. На нізкую эфектыўнасць санкцыйных захадаў звяртае ўвагу і метадолог Уладзімір Мацкевіч. Санкцыі могуць мець пэўны эфект на кароткі тэрмін. Як толькі яны зацягваюцца, і бізнесоўцы, і дзяржавы, дыктатарскія рэжымы знаходзяць шляхі абыходу гэтых санкцыяў
праз кантрабанду і чорны рынок. У 3 папярэднія санкцыйныя спісы еўразвязу трапілі 84 службовыя асобы, звязаныя з фальсіфікацыямі прэзідэнцкіх выбараў і падаўленнем мірных пратэстаў, а таксама 7 юрыдычных асобаў. Да таго ж асобныя санкцыйныя спісы падрыхтавалі Злучаныя Штаты Амерыкі, Канада, Вялікая Брытанія і краіны Балты. Ірына Дарафейчук, Александр Баразенко, Надзея Бельская, Белсат. Ну што ж, прынамсі на тле Лукашэнкі самалёт, з якім па дарозе ў Сочы Украіна не пусціла ў сваю паветраную прастору, геаграфія працоўных візітаў Святланы Ціханаўскай не можа не ўражваць. Ужо заўтра спадарня Ціханаўская ляціць у Фінляндыю, дзе сустрэнецца з першымі асобамі дзяржавы. Затым адразу ж візіты на самым высокім узроўні ў Партугалію ды Швейцарыю. Ну і давайте пра гэта ў тым ліку паразмаўляем ужо зараз з кіраўніком штабу Святланы Ціханаўскай Валерыем Кавалеўскім. Ён ужо з намі на відэасувязі з Вільні. Спадар Валер, вітаю вас. Добрый вечер. Можа, для пачатку тады пра візіты, якія распачнуцца ўжо заўтра. Вось першы тыдзень, который так падрабязна распісаны быў. Ну, я пачну з візіта ў Фінляндыю. Гэта будуць сустрэчы на самым высокім узроўні з міністрам замежных спраў, з прэм'ер-міністрам краіны, з прэзідэнтам Фінляндыі таксама. Тэмы, якія будуць абмяркоўваюцца, гэта наш традыцыйны набор. Гэта перш за ўсё інфармаваць пра сітуацыю ў Беларусі, пра тое, што рэпрэсіі ў Беларусі працягваюцца, што пратэсныя настроі ў Беларусі не змяншаюцца. Мы кажам таксама пра тое, што вельмі патрэбна дапамога рэпрэсаваным, патрэбна дапамога грамадзянскай супольнасці. Вельмі важна узмацняць намаганні па ціску, па эканамічным, па палітычным ціску на ўрад Лукашэнкі з тым, каб спыніць менавіта гэтае беззаконне і гэты гвалт. Ну і, безумоўна, мы будзем казаць пра тое, што неабходная дапамога для грамадзянскай супольнасці, для праваабаронцаў, для незалежных медыа. Вельмі важна ва ўсіх сустрэчах і тое, што будзе на сустрэчах на іншых частках гэтага візіту, гэта тое, каб кансалідаваць пазіцыю заходніх краінаў, якія вельмі пільна ставяцца да пытанняў дэмакратыі і правоў чалавека і дбаюць пра суверэнітэт і незалежнасць Беларусі. Дык вось дабівацца кансалідацыі іх пазіцый і тым, каб яны захоўвалі такую паслядоўнасць у выкананні сваіх уласных захадаў. Спадар Валер, таксама неаднойчы была інфармацыя пра тое, што хоць зараз ёсць абмежаванні пэўныя, у тым ліку з-за каранавірусу, але прапрацоўваецца сама тэма візіту ў ЗША, наколькі там высокі ўзровень візіту можа быць і ці павестка там будзе тая ж самая, улічваючы, што все-таки ЗША гэта дзяржава нумар 1 у свеце і гэткая сустрэча можа прыцягнуць увагу, у тым ліку кіраўніцтва іншых буйных дзяржаваў. Так, безумоўна. Мы ставімся вельмі уважліва да падрыхтоўкі кожнага візіта, але візіт у Злучаныя Штаты ён асаблівы. А таму да гэтага візіта мы ставімся вельмі адказна. Падрыхтоўка вельмі акуратная, вельмі шмат часу мы гэтаму надаем. Можна было б зараз ужо ехаць у Злучаныя Штаты і наведаць Вашынгтон. Такія запрашэнні да нас ужо паступалі ад няўрадавых арганізацый, але мы вельмі хацелі б, каб гэты візіт быў вельмі практычным, каб тыя вынікі, якія мы прывезлі з Вашынгтону, яны сапраўды адбіваліся на сітуацыю ў Беларусі. Для гэтага вельмі важна падрыхтаваць сустрэчы на самым высокім палітычным узроўні, у Дзярждэпартаменце і ў Белым доме. Таму мы, безумоўна, будзем старацца як мага лепш падрыхтаваць гэты візіт, для таго, каб сустрэчы адбыліся на самым высокім узроўні, у тым ліку з Джо Байденам, трэба дачакацца, каб сітуацыя з ковідам у Злучаных Штатах трохі палепшылася, бо сама адміністрацыя вельмі пільна ставіцца да таго, каб не праводзіліся міжнародныя сустрэчы асабіста Джо Байденам. Таму на сённяшні дзень, на жаль, калі мы нават прыехалі б у Злучаныя Штаты, у Вашынгтон, то мы не змаглі б сустрэцца з Джо Байденам. Таму трэба набрацца трохі цярпення, але такі візіт абавязкова адбудзецца, і мы вельмі дамагаемся таго, каб сустрэчы, якія будуць адбывацца падчас гэтага візіту, каб яны праходзілі на самым высокім узроўні. Паслухайце, ну вось так мы па краінах і нельга не згадаць і нашых суседзяў, канешне ж, таму што
неаднойчы гаварылася пра тое, што калі звяртацца, да прыкладу, ў нейкую міжнародную вялікую структуру, дзе шмат краін удзельніц, то значна прасцей, эфектыўней працаваць персанальна і ў тым ліку з краінамі-суседзямі. Хацеў удакладніць, вось праца дыпламатычная, можна сказаць, праца з краінамі суседкамі Беларусі. Ці сапраўды яна ў нейкім іншым фармаце адбываецца, магчыма, больш шчыльны фармат. Ну і тут адразу ж нельга не згадаць Украіну, пра візіт, пра магчымасць візіту, у якую таксама гаварылася, і, канешне, пра Расію, ну, як ні круці, гэта самы вялікі наш сусед, то ці можна падрабязней вось пра дыпламатычную працу з суседзямі Беларусі? Так, безумоўна, все наши 5 суседзяў, яны вельмі розныя. Гэта і краіны Еўразвязу, гэта і Украіна, якая імкнецца да ўступлення ў Еўразвяз, але мае зараз у стане канфлікта з Расіяй. Гэта і тая Расія, якая все ж таки працягвае падтрымліваць Лукашэнку. Вельмі пільна супрацоўнічаем, шчыльна супрацоўнічаем з Латвіяй, з Літвой, з Польшчай. У іх багаты парадак дня, у іх вельмі значныя інтарэсы ў тым, каб стабілізавалася сітуацыя ў Беларусі, але і ў тым, каб гэтая сітуацыя была больш дэмакратычнай, каб паважаліся правы чалавека, каб можна было выбудоўваць супрацоўніцтва на сталай аснове і стабільна. А калі казаць пра Украіну, то там досыць няпростая сітуацыя, у тым сэнсе, што ёсць пэўная засцярога з боку украінскіх уладаў шчодо кантактаў з Ціханаўскай. Яны, магчыма, асцерагаюцца таго, каб гэта нейкім чынам не паўплывала на пазіцыю Расіі па Украіны, каб яно не прывяло да нейкіх новых ініцыятыў з боку Расіі на ўсходзе Украины. Тым не менш, мы праводзім гэтую працу, ўжо былі досыць паспяховыя і канструктыўныя ўзаемадзеянні з украінскім кіраўніцтвам, сустрэча з міністрам замежных спраў Кулебай, Святланай Ціханаўскай падчас агульнасупольнага мерапрыемства. Была таксама сустрэча з дэпутатамі Верховнай Рады Украіны, міжфракцыйная група за дэмакратычную Беларусь, якая таксама прайшла ў вельмі канструктыўнай абстаноўцы. Мы ведаем пра тое, што нядаўна Святлана Ціханаўская запісала інтэрв'ю з украінскім журналістам Гордонам, якое вельмі добра было ўспрынятае і ў Беларусі, але таксама і ва Ўкраіне. Думаем, што гэта такі павольны, вельмі паступовы працэс прыходу ва Ўкраіну, ён працягнецца, і ўрэшце рэшт мы дачакаемся сустрэчы на самым высокім узроўні і, магчыма, візіт Ціханаўскай у саму Ўкраіну. Што да Расіі, то тут сітуацыя больш складаная. Мы бачым, што расійскае кіраўніцтва не хоча ўспрымаць дэмакратычныя сілы, у тым ліку і не адгукаецца на нейкія сігналы з боку офіса Святланы Ціханаўскай. Але тым не менш мы працягваем такія камунікацыі, запрашаем да дыялогу і двухбаковага, але таксама і да удзелу Расіі у намаганнях, перамоўных намаганнях міжнародных, да медыяцыі, дзе Расія магла б узяць такі канструктыўны ўдзел і спрыяць вырашэнню крызіса ў Беларусі. Расія вельмі зацікавленая ў тым, каб сітуацыя ў Беларусі стабілізавалася, але да гэтага часу яна не мае пэўнай пазіцыі да таго, як ёй падтрымаць Лукашэнку, ці ўвогуле варта ёй падтрымліваць чалавека, які згубіў легітымнасць, да чалавека, які больш не можа кантраляваць сітуацыю ў краіне, ну і які больш не ўспрымаецца ніякімі міжнароднымі краінамі. Спадар Валерый, пра Расію я яшчэ, спадзяюся, паспею вас перапытаць, але вось яшчэ аднаго гульца такого міжнароднага я хацеў бы закрануць. Гэта буйныя інвестары, а таксама Міжнародны валютны фонд. Ведаем, таксама былі звароты і да іх. Ці можна падрабязней пра працу ў гэтым кірунку? Даруйце, павторыце, ласка, пытанне, не вельмі чутно у вас было. Я пытаў яшчэ пра аднаго буйнога гульца міжнароднага. Гэта буйныя інвестары, а таксама Міжнародны валютны фонд. Мы ведаем, што былі звароты таксама і ў гэтым кірунку. Ці можна пра гэта крыху распавесці, а пасля я пастараюся паспець яшчэ распытаць вас пра Расію?
Так, что до международных финансовых институтов, то мы послали такое поведомление, такі зварот да іх, каб яны спынілі супрацу з Лукашенком, тому што тыя фінансы, якія накіроўваюць на фінансаванне дзяржаўных праектаў, дзяржаўных праграм, яны, безумоўна, будуць спрыяць захаванню рэжыма Лукашэнкі. І там, дзе Лукашенко з'яўляецца неэфектыўным кіраўніком, некампетэнтным кіраўніком, ён тыя рэсурсы, якія ён атрымлівае ад міжнародных фінансавых інстытутаў, ён выкарыстоўвае для фінансавання дзяржаўных праграм, але тыя рэсурсы, якія вызваляюцца ад гэтай нагрузкі, накіроўваюцца на фінансаванне АМАПу і ўвогуле рэпрэсіўнай машины ў Беларусі. Таму мы настойваем на тым, каб гэта супрацоўніцтва не працягвалася. Наколькі мы ведаем, Міжнародны валютны фонд такую праграму зараз не будзе падтрымліваць Беларусю, і еўрапейскія інстытуты фінансавыя таксама, Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця, экспартны банк, такога супрацоўніцтва зараз не будзе. Я думаю, што і Сусветны банк таксама вельмі пільна сочыць за сітуацыяй і не будзе аднаўляць нейкія праекты, распрацоўку нейкіх праектаў, якія да гэтага часу рабіліся. Паслухайце, ну і вось уласна пра Расію хацеў дакладніць, таму што дастаткова шмат з усіх бакоў гаворыцца пра тое, што Расія дакладна не ведае, патрэбны ёй Лукашенко, не патрэбны, можа замяніць на кагосьці, альбо вось ён сукін, але свой там вось сын, як гаворыцца. Між тым, разам з гэтым Пуцін прымае Лукашенку ў сябе ў Сочы. Яны там ездзяць, катаюцца, пра штосьці размаўляюць, пераважна за зачыненымі дзвярыма. Як у штабе Святланы Ціханаўскай ацэньваюць вось гэты візіт Лукашэнкі да Пуціна? Мы не бачылі нейкай інфармацыі, якая паказвала б, каб гэтыя перамовы прывялі да сапраўдных рашэнняў, якія дапамагаюць вырашыць праблему ў Беларусі, ці дапамагаюць вырашыць праблемы ў двухбаковых дачыненнях. Гэта адна з такіх ключавых праблем, сістэмных праблем у знешняй палітыцы часоў Лукашэнкі, у яго дыпламатыі, што мы вельмі мала ведаем пра тое, што ён абмяркоўвае і за якую цану Лукашенко прадае нас расіянам, у гэтым выпадку ў расіянах. Вельмі куцая інфармацыя, вельмі скупая, і даволі цяжка высветліць, пра што там вялося і якія дамоўленасці былі дасягнутыя, але можна дакладна вызначыць, што ніякіх рашэнняў, якія спрыялі б сапраўды вырашэнню праблем у Беларусі ці ў двухбаковых дачыненняў, такіх рашэнняў прынята не было. Спадар Валера, і апошняе пытанне, якое, грэх не задаць. Мы гаворым з вами пра міжнародных гульцоў, пра розныя краіны і так далей, але мы цудоўна з вами разумеем, што ўсё адно лёс Беларусі мае вырашаць беларускі народ, і шмат гаварылася пра вясну, што ўвесну мае аднавіцца супрацьстаянне. Святлана Ціханаўская выказвалася пра тое, што Лукашенко мае сысці яшчэ гэтай вясною. Ці можна вось напрыканцы распавесці пра тое, што чакае нас у Беларусі ў гэтую весну? Ці рыхтуецца штосьці штабам? Безумоўна, тое, што вы сказалі, абсолютна праўда, што нягледзячы на ўсю падтрымку міжнароднай супольнасці і намаганні офіса Святланы Ціханаўскай па ўсталяванні гэтых кантактаў, все гэта вельмі важна, все это вельмі спрыяльна, але самае галоўнае ўсё ж такі для Беларусі адбываецца ў самой Беларусі, рукамі саміх беларусаў. Мы чакаем таго, што пратэсты аднавяцца, яны будуць, магчыма, аднаўляцца паступова. Не факт то, што адразу гэта будуць вялізныя маршы, да якіх мы прызвычаіліся ў жніўні мінулага года. Але тым не менш пратэсныя настроі ў Беларусі захоўваюцца. Людзі хочуць пратэставаць. І калі б не было тых рэпрэсій, якія мы сёння назіраем ужо некалькі месяцаў у Беларусі, вельмі жорсткіх рэпрэсій, вельмі жорсткіх судовых прысудаў для беларусаў, і трэба сказаць, што і таго заканадаўства, якое зараз прымаецца ў Беларусі, то, безумоўна, беларусы пратэставалі вельмі актыўна, нават не гледзячы на самыя нізкія тэмпературы, якія могуць быць у Беларусі ці былі гэтай зімой. Не гэта перашкода для пратэсту, не стомленасць беларусаў у пратэсце, а менавіта страх, менавіта разуменне таго, што гэта ўсё выкліча такую вельмі рэзкую рэакцыю. Тыя рэпрэсіі, якія
мы бачым, яны захоўваюцца на вельмі высокім узроўні і безумоўна гэта паспрыяла на зніжэнне пратэснай актыўнасці. Тым не менш, людзі будуць пратэставаць, пратэсныя настроі захоўваюцца. Мы чакаем, што гэта будзе аднаўляцца, пратэсная актыўнасць будзе аднаўляцца з надыходам вясны. Менавіта таму Святлана Ціхановская ініцыявала стварэнне такога аператыўнага штабу пры байполе. Ён будзе кіравацца прафесіяналамі, экспертамі. У гэтай галіне гэта незалежная структура, аўтаномная структура, якая будзе менавіта дбаць пра бяспеку пратэстоўцаў, будзе збіраць інфармацыю пра пратэсты, каардынаваць. Это ўсё тое, што мы бачылі ў прэс-рэлізе пра стварэнне штабу. Эта праца толькі пачынаецца, але на бліжэйшымі тыднямі больш будзе інфармацыі пра сам штаб і пра то, як ён будзе дзейнічаць. Гэта ўжо будуць пытанні да байпола. Яго спецыялісты будуць займацца гэтым пытаннем на штодзённай аснове. Спадар Валер, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову, а таксама ў вашай асобе дзякую ўсім аб'яднаным дэмакратычным сілам за змаганне разам з астатнім беларускім народам за наша агульнае лепшае жыццё. Дзякуй вялікі вам. Валер, дзякую. Валер Кавалеўскі, кіраўнік штабу Святланы Ціхановскай, быў з намі на відэасувязі з Вільні, но ад сябе я толькі наўздагон дадам, што спадарства перамагаюць толькі тыя, хто змагаецца. Добра, і пра гэта мы яшчэ пагаворым сёння крыху пазней, а пакуль што да такой круглай, можна сказаць, у пэўным сэнсе даты. Год таму каранавірус зачапіў Беларусі, ну і, канешне ж, можна было адразу змагацца з эпідэміяй напоўніцу, бо не з Беларусі гэта пачалося, можна было пабачыць, што робіцца ў іншых, спрагназаваць. Ну, ўсё тое, як гэта рабілі ўлады дзяржаваў, дзе шануюцца правы свабоды грамадзянаў і дзе ўлады насамрэч справаздачныя перад сваім народам. Ну, а што ж мы бачылі ўвесь гэты час у Беларусі? Трактары, гарэлка, лазня замест карантыну і хаця б мінімальных засцярогаў. Ну, таксама фальшывая статыстыка, трызненні пра псіхоз і пры гэтым перапоўненыя шпіталі і тысячы смерцяў, схаваных за афіцыйную хлуснёю. Год пандэміі у Беларусі, у матэрыяле Дзіяны Радкевіч. Тое, што эпідэмія прыйшла ў Беларусь, выявілася 27 лютага год таму, калі зафіксавалі першы выпадак каранавіруса ў іранскага студэнта. Пазней асяродак інфекцыі ўзнік у Віцебску. Пра першую смерць незалежныя медыі паведамілі 20 сакавіка. Але афіцыйна першую ахвяру прызналі праз 10 дзён, калі памёр актор віцебскага коласаўскага тэатру Віктор Дашкевіч. Улады абралі тактыку – замоўчваць праблему. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Не бачыць маштабаў каранавірусу афіцыйная статыстыка. Пра гэта кажуць некалькі гэтак званых статыстычных анамаліяў. Галоўнае – няправільны стасунак між колькасцю выпадкаў інфікавання каранавірусам і колькасцю памерлых. У Беларусі колькасць смерцяў складае менш за 1% ад усіх выпадкаў. У іншых жа краінах смерці гэта 3-7% інфікаваных. То бок, калі б апірацца нават на афіцыйную колькасць выпадкаў, у Беларусі было мінімум 8 тысяч памерлых праз каранавірус. Але і да колькасці выпадкаў у нашага эксперта ёсць пытанні. Графики должны выглядеть следующим образом. Если брать ежедневные случаи, они должны представлять из себя так называемую лог-нормальную кривую, то есть это быстрый переход на пик и очень долгое падение. Если брать первую волну, то у нас падение было достаточно коротким, короче, чем в принципе должно быть по статистике. Адрознівацца ад суседзяў улады пастанавілі не толькі ў статыстычных падліках. Калі іншыя краіны адразу зачынялі межы, то ў Беларусі межы зачынілі 2 месяцы таму, ды і тое толькі на выезд. Масачны рэжым увялі ў лістападзе. Але тых, хто не прыкрывае твару, не штрафуюць, таму прытрымліваюцца рэжыму не ўсе. Медицинские меры безопасности, конечно, на мой взгляд, могут быть и усилены. Мало пропаганды, мало объяснения, что и как. Аудитория не очень принимает, и все. В этом отношении, я считаю, сделано далеко не все. А что думают жыхары столицы про цяперашнія захады бяспекі? Замечаю людей, которые заходят без масок. Как бы сотрудники магазина ничего не предпринимают. Если сотрудники ничего не предпринимают, то значит и начальство не предпринимает. Ну и так по цепочке, так скажем. Минимальные штрафы даже вводили бы. Я бы, наверное, все-таки обращался как-то по телевизору, больше показывал, чтобы люди носили маски. В транспорте вообще абы что творится, потому что бывает и кондуктора даже без масок ходят. Обработку я вообще не наблюдаю особо.
Вот, поэтому мер особо никаких не принято. У нас-то и карантина, в принципе, нет. Напярэдадні ў Беларусі вырабілі першую партыю расійскай вакцыны «Спутник В». Плануюць выпускаць по 500 тысяч дозаў на месяц. Таксама з'явілася кітайская прышчэпка China National Biotech Group. Заходніх вакцынаў не замовілі. Діяна Радкевіч, Белсат. Ну і таксама хацеў звярнуць увагу, што Белсат глядзяць і праз тэлевізары, праз спадарожнікавыя талеркі, ну і таксама, канешне ж, у інтэрнэце. І вось я звярнуў увагу, пакуль ішоў матэрыял Дыяны Радкевіч, на чат на нашым стріме на Ютубе. Хацеў зачытаць адно з паведамленняў. Інна Зданович напісала: «Не смотрю телевизор с августа 2020». Спадарня Інна, я вам прызнаюся, вы скарыстаючыся момантам, я тэлевізор не гляжу з 2004 хіба што года. Вось такая сітуацыя. Працую ў тэлевізіі Белсата, сам тэлевізор не гляжу. Вельмі шмат беларусаў перайшло ў інтэрнэт, свабодную абсалютна прастору. І, канешне ж, гэта не можа не цешыць. Ну, яшчэ адна тэма спадарства на сёння. Абвесціць год народнага адзінства на тле развязанай вайны супраць народу. Гэтага лукашыстам падалося мала. Ну і замест таго, каб спыніць расправы над мірнымі грамадзянамі ды пераслед іншадумцаў, яны збіраюцца яшчэ і дзень народнага адзінства ўвесці. Тэму працягне Алена Дубовік. Аб'яднаць беларусаў Лукашенко пастанавіў яшчэ 1 студзеня, калі абвесціў 2021 годам адзінства. У плане аб'яднання нацый 106 мерапрыемстваў. Тут і ўсебеларускі народны сход, і аўтапрабегі з вайскова-патрыятычнымі лагерамі, і акцыі пасадкі лесу, і форумы для зносінаў маці і краіны. У чацвер распачаўся выбар даты Дня народнага адзінства. Сейчас не то время, когда выбирать День народного единства, когда произошли события прошлого года, и, как мы говорим, революция в Беларуси только началась, она не закончена, у нас нет единства в стране. День единения должен быть не один день в году или в 10 лет, он должен быть постоянный. В обществе сейчас есть потенциал для раскола на уровне идей, он есть на уровне установок, да, политических предпочтений, он есть точно. С учетом того, что группы, поддерживающие разные политические стороны, сторонники действующей власти, соответственно, противники протестов и сторонники протестов, они примерно равны по размеру. И из-за этого у них, из-за того, что это большие группы, остается убежденность в том, что за них, за их сторону большинство. Выбар даты новага дзяржаўнага свята абмежавалі. Нельга прапанаваць сваіх варыянтаў ці прынамсі паглядзець вынікі галасавання. У якасці новых святочных дзён можна абраць ці 17 верасня, ці 14 лістапада. 17 верасня пачаўся паход чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь і заходнюю Украіну. Гэта паклала пачатак ліквідацыі гістарычнай несправядлівасці ў дачыненні беларускага і украінскага народаў, звязанай з Рыжскай мірнай дамовай. 14 лістапада 1939 года працэс аб'яднання беларускага народу завяршыўся. Геаграфічна дзве часткі Беларусі ў гэты дзень сапраўды былі сілаю аб'яднаныя. Гісторык жа Кузняцоў гэтыя даты звязвае з агрэсіяй Савецкага Саюзу супраць суверэннай польскай дзяржавы. Более 200 тысяч поляков, белорусов, евреев, представителей других национальностей, которые проживали в Западной Беларуси, были репрессированными в период с октября 1939 по июнь 1941 года, не считая еще послевоенной депортации репрессий. Было ликвидировано имущество, люди потеряли возможность работать и так далее. То есть это была репрессивная политика советской власти. Якая мэта выбару такой даты, як Дня адзінства, да яшчэ ў год небывалых рэпрэсіяў супраць уласнага народу? Цель абсолютно идеологическая – вернуться опять к советским временам, как светлому нашему прошлому. И в результате этого опять мы добьемся не Дня единства, а Дня противодействия, потому что значительная часть белорусского общества не принимает эту дату с точки зрения юридической. И вообще какой же День единства, когда одни были уже в лагере, других расстреляли, а третья сменилась, скажем так, из уже, как некоторые говорят, польская оккупация, сменилась на советскую. А якія магчымыя захады дзеля аб'яднання грамадства бачаць самі грамадзяне? Терпимость друг к другу, самое главное. Чтобы не было никакой ненависти, не было никаких, скажем так, не надо упираться на национальности. Национальностей у нас много, языков тоже много. Нужно просто
вместе работать и что-то делать. Я не думаю, что наша власть что-то предпримет конкретно для народа. Почему-то, как по мне, то наша власть предпринимает такие меры, как удобнее нашей власти. Нужно конкретно делать для каждого человека, брать отдельную личность человека и что-то для него делать. Допустим, вот какие у него проблемы. Семью взять, вот садик, там школа, дорога. Колькі будзе доўжыцца галасаванне для абрання даты новага дзяржаўнага свята і калі з'явяцца вынікі, невядома. Алена Дубовік, Белсат. Ну и еще один комментарий хотел прочитать с нашего стрим-чату. Наталья Семчук. Спасибо всем, кого Родина вынудила уехать и сражаться за нашу свободу за границей, здоровья, силы и величи веры. Спадарня Наталья, дякую великий вам. От себе я только хотел отреагировать на то, что, видите, все-таки не родима нас змусила з'ехать, вот тех, кто сегодня за межою, а как раз тех, кто не вечаць нашу радзіму, тых, хто намагаюцца яе знішчыць і забіць вось пад все гэтыя фальшывыя словы пра там народнае адзінства і так далей. І ўжо зараз якраз хацеў абмеркаваць гэтую тэму яшчэ з адным беларусам, які ў замежы знаходзіцца. Гэта Сергей Навумчык, дэпутат Верхоўнага Савету 12-го склікання. Сёння гэта журналіст, публіцыст, пісьменнік. На відэасувязі з Прагі. Спадар Сергей, вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Сергей, як вам усе гэтыя словы лукашыстаў, пошукі лукашыстаў то дня, то года народнага адзінства? Выклікаюць нейкае адчуванне, што радзіма думае пра вас? Ну, радзіма, калі мець на ўвазе дзяржаўная структура, КДБ і іншыя, то, напэўна, яна думае пра ўсіх тых, хто быў вымушаны з'ехаць за мяжу ці 25 гадоў таму, як вот мы з пазняком, ці ў апошнія літаральна тыдні, як тыя, хто выходзілі на плошчу ў жніўні і пасля жніўня. Ведаеце, што выклікае найперш вось гэтыя пошукі, што яны выклікаюць? У мяне яны выклікаюць асацыяцыю з такім днём, якім існаваў у Савецкім Саюзе. Ну, спачатку гэта было 5 снежня, гэта быў дзень Канстытуцыі. Вось у 1936 годзе 5 снежня была прынята Канстытуцыя СССР. З таго часу гэты дзень Канстытуцыі адзначаўся дзесяцігоддзямі. Конституция СССР, якая была прынятая, так званая сталінская конституція, хаця насамрэч она бухарынская, ну, это дэталі, яна сапраўды была вот як тэкст вельмі прагрэсіўнай. Напэўна, нават яна была самай прагрэсіўнай. Там давалася права на працу, право на жытло. Вот у ніякай конституцыі света, скажем, у Злучаных Штатах няма конституцыі права на жыллё. Вот, але у гэтай канстытуцыі сталінскай не было аднаго права, права на жыццё. Вось права на жытло было, а права на жыццё не было. І першая гадавіна гэтай канстытуцыі азначалася 5 снежня 1937 года. Калі завяршаўся гэты крывавы 37 год, крывавы вельмі і для Беларусі, і ўжо мільёны людзей адзначалі яго не дома, ім сапраўды радзіма, скажем так, у двукосе прадоставіла жыллём там, у Сібіры, у ГУЛАГу. А многія тысячы і тысячы проста былі забітыя. А тым не менш, вот, святкавалася такое. І вот мне гэта вельмі нагадывае тое, што хоча зрабіць Лукашенко. Мне гэта вельмі нагадывае вось гэты дзікі, каласальны проста разрыв, каласальную прорву паміж дэклараваннем нечага і рэальнасцю, таму што ніякага зараз адзінства няма. Ввогуле Лукашенко ад самага пачатку свайго тады яшчэ легітымнага прэзідэнцтва ішоў на раскол грамадства. Можна прыгадаць рэферэндум пра змену сімволікі і змену статуса беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай. Гэта проста, і тады і казалі, напрыклад, Васіль Быкаў казаў, што гэта прывядзе да расколу. Гэта і прывяло. Зараз тое, што адбываецца, ну, пра якое адзінства можна казаць, калі проста нават уявіць немагчыма было, каб, ну, вот ведаеце, нават пры Гітлеры, пры гітлераўскай акупацыі, нават пры сталінізме не рабіліся некаторыя рэчы, якія робяцца зараз пры Лукашэнку. Скажем, за беларускія кнігі. Вот за чытанне беларускіх кніг не арыштоўвалі ні пры Гітлеру, ні пры Лукашэнку.
Напэўна, там так, пры Сталіне, так сказаць, калі нейкая забарона літаратуры, безумоўна, але вот просто по факце за тое, што людзі, вот як пазаўчора было, жанчыны чыталі в электрычцы беларускія кнігі, іх арыштавалі і адвезлі на Акрэсціна, гэтага не было ніколі. І гэты раскол, які уладай персанальна Лукашенко робіць ужо і па, скажем, не толькі па нейкіх палітычных, але і па нацыянальных прыкметах. Гэта вельмі і вельмі небяспечная сітуацыя, небяспечная найперш для існавання нацыі. Спадар Сергей, а вось ведаеце, я вас слухаў, і мне вось што падумалася. А можа насамрэч адзінства-то народнае і ёсць насамрэч, і вось гэтыя ўсе пошукі, яны пазбаўленыя сэнсу якраз з-за таго, што народ-то якраз адзіны, і расколу там можа і нема, ёсць у самім народзе. Ёсць раскол, вось з аднаго боку ёсць вось гэтыя лукашысты, а з іншага боку ёсць народ. Таму што, пры ўсёй фармальнасці залічыць тых людзей, которые лічаць, што словы «Жыве Беларусь» гэта крымінальнае злачынства, іх цяжка далучыць, залічыць у частку гэтага народу, супраць якога яны і ваююць. То можа у нас якраз адзінства і ёсць насамрэч, колькі бы Лукашенко не пыжыўся і колькі б яны вось не хапалі за кніжкі, за мову, за спалучэнне колераў бела-чырвонага. Ну, конечно, вот зараз апошнія паўгады сітуацыю вельмі памянялі па шмат такіх параметрах. Сітуацыя, як мы ўжо кажам, яна зрабілася страшна вось у плане рэпрэсій, але калі гаварыць пра свядомасць, пра грамадзянскую свядомасць і пра нацыянальную свядомасць, то, канешне, проста гэта вельмі такі моцны, вельмі моцны рывок, і ў гэтым сэнсе адзінства ёсць. Вот, безумоўна, між іншым, у Александра Григорьевича ёсць магчымасць зрабіць такі дзень, які будзе проста святкавацца, адзначацца самымі шырокімі, як это прынята было казаць, у любімым яму Савецкім Саюзе, у любімыя яму камуністычныя часы народнымі масамі. Вот калі ён сыдзе ў адстаўку, вот гэта будзе сапраўднае народнае свята. Я думаю, што оно будзе адзначацца не адзін нават дзень. Ведаеце, я ўпэўнены, што мы абавязкова дачакаемся гэтага народнага свята, і пагатоў, калі шмат сёння гаворыцца пра тое, што народ абудзіўся, альбо нават нейкае новае чарговае нараджэнне нацыі беларускай ідзе, то у гэтай сістэме каштоўнасцяў беларускай нацыі сучаснай месца лукашызму няма і ніколі не будзе. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Я спадарству хацеў нагадаць, беларускі патрыёт, таксама журналіст, публіцыст, палітык, дэпутат Верхоўнага Савету 12 склікання Сергей Навумчык быў з намі на відэасувязі з Прагі. Ну, а у нашых паўночных суседзяў, і зараз гаворка пра Літву, сёння прайшоў марш свету, і жыхары Вільні прайшліся ад беларускай амбасады да катэдральнай плошчы на знак салідарнасці з Беларусю. Давайте зірнем, як гэта было. Я вырашыў такім чынам паклічыць вясну, і вясну не толькі календарную, але вясну, якая гарыць у нашых сярцах, вясну перамогі, вясну, якой, я спадзяюся, мы здолеем нарэшце перамагчы гэту брыдкую диктатуру. Мы провожаем зиму и встречаем весну, на которую мы думаем, что будет эта весна перемен, и наконец-то что-то сдвинется с мертвой точки, и народ проснется. И мы хотим их поддержать в борьбе против диктатуры, чтобы наши победили в конце концов. Живе Беларусь! Весна грядет. У нас большие надежды. Мы сейчас каждый день собираемся, вы знаете, у офиса Яры, чтобы, скажем так, экономическое давление поддержать в стране, поддержать стачком в первую очередь, и их требования. То есть не какие-то либо другие, а в первую очередь стачком. И в то же самое время показать местным жителям и показать нашим там, что весна наступает и новые активные действия будет. Мы демонстрируем, что мы вместе, что мы, может быть, мы в иммиграции, может, мы беженцы, либо еще кто-то, но мы все остаемся белорусами вне зависимости от того, мы внутри или мы снаружи.
Канечне ж, Беларусь жыве і жыве вечна. Ну і у нас у стрымчаце сярод іншага шмат падзякаў сёння і адзін адному. І ў тым ліку шмат падзякаў для беларускай дыяспары. Ну і хацелася б, канешне, тут дадаць да гэтага каментара, што для барацьбы, канешне ж, патрэбныя сілы усім нам. І тут вельмі дапамагае наша беларуская салідарнасць. І беларусы па ўсім свеце падтрымліваюць сваіх суайчыннікаў, і ў гэтым спадарства, канешне ж, наша сіла і наша беларуская звышмоц. Зважаючи на тое, што мы не можам быць побач з вами, мы ўсё адно разам з вами. Мы упэўнены, што мы пераможам, вернемся і разам збудуем краіну для жыцця, пра якую будуць ведаць ва ўсім свеце. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Лукашенко в автозак! Ну што ж, спадарства, мушу прызнацца, гэта настолькі радасна, калі мы можам у нашым эфіры, распавядаючы пра беларускія рэаліі, знайсці месца і для пазітыву. Гэта заўсёды і натхняе, і мацуе, і я вельмі спадзяюся, што не толькі мяне, але і вас таксама шукайце гэты пазітыў. Гэта дапаможа падбадзёрыцца, падняць дух і умацаваць нашу нязломнасць. На гэтым на сёння у мяне амаль што ўсё. У студыі для вас працаваў я, Валер Руселік. Ужо заўтра, спадарства, вясна, зіма сыходзіць, все ў нас будзе добра. І напрыканцы яшчэ адна порцыя такого нязломнага беларускага пазітыву. Жыхары бараўлянаў вельмі натхніліся спевамі вольнага хора, а калі той зазнаў пераслед, пастанавілі стварыць хор вольных бараўлянаў, які ўжо больш за месяц збіраецца на рэпетыцыі літаральна у партызанскіх умовах. І свой першы спеў «Сцяг» бараўлянскія харысты прэзентавалі кліпам у адказ на гэтак званы усебеларускі, гэтак званы народны, гэтак званы сход. І наступным творам, для якога бараўлянцы уласнаруч зрабілі керамічныя пагоні, стаўся кліп на спеў пагоні, які харысты вольных бараўлянаў прэзентавалі на развітанне з халоднаю зімою ды ў вітанні вясны поўнай цёплых надзеяў. Усё гэта вам.